Улада ў СССР імкнулася сцерці любую нацыянальную ідэнтычнасць. Таму шматлікіх дзеячаў мастацтва ці навукі мы ведаем выключна як савецкіх, а не беларускіх, украінскіх ці малдаўскіх. Вы дакладна чулі выраз пятля-корбут, але наўрад ці ведаеце, што смяротна небяспечны гімнастычны нумар бліскуча выканала беларуска з Гродна. Як цуд з касічкамі Вольга Корбут пакарыла свет і чаму таленавітая школьніца магла і не трапіць у вялікі спорт, па класіцы раскажу праз некалькі секунд. Паехалі! Вольга расла ў звычайнай сям'і, дзе акрамя яе выхоўваліся яшчэ трое старэйшых сясцёр. Бацькі будучай зоркі алімпіяды ніяк не былі звязаны са спортам, а хутчэй наадварот, былі максімальна далёкія ад яго, як сучасная Беларусь ад дэмакратыі. Бацька Вольгі Корбут працаваў інжынерам, а маці поварам. Малодшай і любімай усімі дзяўчынцы складана было ў цяплічных умовах загартаваць неабходны для спорту байцоўскі характар. Таму сілу волі малая ў прамым сэнсе здабывала на вуліцах. Вольга расла сярод дваровых баталій, што выхавала у ёй цвёрдасць і зацятасць. У прынцыпе, з такімі зыходнымі дадзенымі можна было пайсці і ў спартыўную барацьбу, але ў другім класе талент дзяўчынкі разгледзеў трэнер Яраслаў Кароль. І якое шчасце, што ён быў трэнерам не па дзюдо. Тады свет не ўбачыў бы знакамітую пятлю Корбут, а ў сусветнай гімнастыцы, магчыма, не пачалася б новая эра. Зрэшты, не будзем забягаць наперад. Як кажа мая бабуля, папярок бацькі ў пекла. Тым больш аднаго бацьку ў пекла мы б сапраўды прапусцілі. Вяртаючыся да дзяцінства Вольгі Корбут, на шляху будучай чатырохкратнай алімпійскай чэмпіёнкі не ўсё было так гладка. Напрыклад, ужо пасля знаёмства з Яраславам Каралём дзяўчынка спрабавала паступіць у дзіцячую юнацкую школу, але, увага, не змагла з-за некалькіх кілаграм лішняй вагі, што, як вы ведаеце, бывае крытычна, калі ты марыш стаць гімнасткай. Цікава, што ў 10 гадоў Корбут дабілася свайго і трапіла ў спартыўную школу. Яе першым трэнерам стала алімпійская чэмпіёнка Алена Валчэцкая, а ўжо праз год Вольга патрапіла ў групу заслужанага трэнера СССР Рэнальда Кныша. І гэта цалкам перавярнула жыццё дзяўчынкі. Не на 360 градусаў, як выхваляюцца ва інстаграме, але дакладна на 180. Пад кіраўніцтвам Кныша Вольга дабілася сапраўдных спартыўных вышынь. У свае 15 гадоў яна выйграла чэмпіянат СССР у апорным скачку і ўвайшла ў зборную краіны. Але сапраўдны трыумф чакаў спартсменку на алімпійскіх гульнях у Мюнхене ў 1972 годзе. Адтуль Вольга прывезла 3 залатыя медалі і 1 срэбны. Менавіта ў Мюнхене гімнастка выканала сваю каронную пятлю, якую пасля забароняць на спаборніцтвах за небяспечных элементаў. Я шчыра рэкамендую вам пасля праслухоўвання эпізоду пагугліць пятлю Корбут і паглядзець відэа выступлення Вольгі, бо ў мяне нават слоўнікавага запасу не хопіць растлумачыць, як выглядае гэтая гімнастычная магія. З Мюнхена Вольга вярнулася нацыянальнай гераіняй. У талент спартсменкі закахаўся ўвесь свет, і адразу ж пасля алімпіяды чэмпіёнку запрасілі ў ЗША, дзе ўжо адкрылася каля сотні спартыўных школ імя Вольгі Корбут. Тур гімнасткі быў падобны на гастролі Арыяны Гранде. Гэтак жа яскрава і з любоўю шматлікай публікі. Падчас паездкі Вольга сустрэлася з прэзідэнтам ЗША Ніксанам. Тады ён у захапленні адзначыў: «Якая вы маленькая!» 17-гадовая гімнастка не разгубілася і адказала: «А вы такі вялікі!» Пазней дыпламаты, якія прысутнічалі на прыёме, сказалі Вользе, што за некалькі гадзін яна зрабіла значна больш для паляпшэння адносін паміж дзвюма краінамі, чым яны за некалькі гадоў. Пасля гэтае падарожжа падштурхне спартсменку разам з сям'ёй з'ехаць у Амерыку. Важна распавесці і пра асабістае жыццё гімнасткі, таму што гэтая гісторыя годная стаць рэмейкам фільма «Калі Гары сустрэў Салі». Свайго будучага мужа, а ім, каб вы разумелі, стаў саліст легендарных песняроў Леонід Барткевіч, Вольга сустрэла ў самалёце. Яны ляцелі ў ЗША, таму часу для гутарак было дастаткова. Леонід і Вольга прагаварылі 8 гадзін, на развітанне абмяняліся тэлефонамі і зніклі жыцця адзін аднаго на цэлы год. Наступная сустрэча была сапраўды вырашальнай. Імпазантны саліст песняроў перажываў цяжкі развод са сваёй першай жонкай. Воляй лёсу ў гэты ж час у Мінску была Вольга. Спартсменка прыехала на спаборніцтвы. Барткевіч патэлефанаваў гімнастцы, і тая прымчала ратаваць мужчыну з разбітым сэрцам. Можна было б сказаць, што выратаванне тапельцаў справа рук саміх тапельцаў, але не для Вольгі Корбут. Дзяўчына прыехала да Леаніда, прыбралася ў кватэры, прыгатавала абед і паехала. Як ні круці, занятая дама на самым піку сваёй кар'еры. Але са свайго жыцця спявак больш не адпусціў гарэзную гімнастку. У
1978 годзе пара згуляла раскошнае вяселле ў Мінску. Імпрэзу можна было трансляваць па нацыянальным тэлебачанні наўпрост як вяселле прынцэсы Дыяны і прынца Чарльза. Улюбёнцы публікі гулялі на шырокую нагу ў сталічным рэстаране «Верас» на 150 гасцей. Хаця для вяселля маладым нават прапанавалі рэзідэнцыю першага сакратара ЦК БССР Пятра Машэрава ў Драздах, але пара адмовілася. Само вяселле таксама прайшло не без інцыдэнтаў. Напрыклад, пакуль нявеста шчасліва ішла да алтара, у родным Гродні злодзеі абчысцілі кватэру Вольгі. Разам з тэхнікай вынеслі і медалі спартсменкі, а ў самім Мінску з Вольгай здарылася яшчэ цікавейшая гісторыя. З гасцінічнага нумара знікла сукенка нявесты, якую яна прывезла з ЗША, а потым яе назад падкінулі. Ці была гэта спроба піяр-ходу, невядома, але за абмеркаванняў у заходніх СМІ вытворца сукенкі быў на слыху і атрымаў шмат увагі, а таксама замоў. У тым жа годзе у Вольгі і Леаніда нарадзіўся сын Рычард. У свае 23 гады Вольга завяршыла спартовую кар'еру. Да таго моманту у гімнасткі назапасілася дзікая стомленасць, а на адным з выступаў яна і зусім страціла прытомнасць. Лекарам ледзь удалося вывесці Вольгу са стану поўнага абязводжвання арганізма. Пасля гэтага інцыдэнта гімнастка сышла са зборнай і стала суправаджаць мужа на гастролях. А на пачатку 90-х пара і зусім эмігравала ў ЗША. Іранічна, але эміграцыя таленавітай сям'і за акіян магла і не адбыцца. Вольга хацела і далей працаваць у зборнай, але па савецкіх мерках учыніла смяротны грэх, страціла партбілет. За гэта яе адхілілі ад трэнерскай дзейнасці. А пасля трагедыі на Чарнобыльскай АЭС сям'я упэўнілася ў рашэнні пераехаць у ЗША дзеля здароўя дзіцяці. І калі для Вольгі амерыканскі перыяд жыцця паспяхова працягваецца і зараз, то Леанід не вытрымаў незапатрабаванасці на чужбіне. Пара спрабавала жыць на дзве краіны, таму што таленавітаму мужу патрэбная была сцэна, а ў Амерыцы ён і блізка не мог атрымаць такога прызнання, як у Беларусі. Але пастаянныя раз'езды пагоршылі адносіны. Пара вырашыла развесціся. Тым не менш, у гэтым шлюбе Вольга і Леанід шчасліва пражылі ажно 22 гады і разышліся блізкімі сябрамі. Увесь гэты час гімнастка працавала ў якасці трэнера і выступала ў шоу. Амерыка стала для Вольгі другім домам. Там жа яна пасля разводу змагла пабудаваць асабістае шчасце. Зараз Вольга замужам за амерыканцам Дэвідам Шэнфілдам і жыве ў штаце Арызона. На жаль, на пачатку нулявых усплыла жудасная гісторыя, звязаная з Вольгай Корбут. Гімнастка заявіла аб тым, што яе згвалтаваў трэнер Рэнальд Кныш. Складана уявіць, колькі сіл каштавала трымаць такое ў сабе доўгія гады, таму што ахвяры згвалтаванняў часта адчуваюць велізарны сорам. Шмат хто задаваўся пытаннем, чаму толькі праз паўстагоддзя Корбут вырашылася распавесці пра гэтую страшную гісторыю. Насамрэч, гімнастка прызналася значна раней, але тады на гэта ніхто не звярнуў увагу. Напярэдадні свайго пераезду у ЗША Вольга скончыла і выпусціла аўтабіяграфічную кнігу «Жыла-была дзяўчынка». Ужо там было прызнанне аб жорсткім абыходжанні трэнера, але па-сапраўднаму гэтая гісторыя ускалыхнула грамадства толькі ў 2000-х гадах. Кныш чакана абвяргаў усе абвінавачванні Корбут, пакуль з аналагічнымі заявамі не выступілі іншыя падапечныя трэнера. Трэба аддаць належнае Вользе, таму што публічна прызнацца ў такім, ведаючы наперад, што заслужаны аўтарытарны трэнер будзе выкарыстоўваць свой уплыў і ўсё адмаўляць, гэта моцны крок. Вольга і ў гэты цяжкі час стала апорай сваім калегам. Яна першай заявіла аб згвалтаванні і непрыстойных паводзінах трэнера, што дазволіла астатнім ахвярам таксама загаварыць. Выявілася, Рэнальд Кныш сістэматычна дамагаўся дзяўчынак падлеткавага ўзросту. Прыставаў, прымушаў разглядаць порна-часопісы, паказваў секс-цацкі, наўмысна затрымліваў пасля трэніровак і адвозіў на машыне дадому. На жаль, не адразу, часта праз лес або закінутыя часткі горада. Медалі, заробленыя на спаборніцтвах, даваліся маладым гімнасткам не дзякуючы, а насуперак. Зараз Рэнальда Кныша ўжо няма ў жывых. Упэўнена, яго шматлікія выхаванцы ўздыхнулі з палёгкай, даведаўшыся аб яго смерці, хаця забыць такі досвед не атрымаецца ніколі. Гісторыя Вольгі Корбут пра упартую працу і неверагодную сілу волі. З яе асобай звязана шмат чутак, але гэта кошт поспеху, бо чым ярчэй зіхаціць зорка, тым больш зайздроснікаў хочуць патушыць гэтае святло. Тое, што ніхто і ніколі не адбярэ ў Вольгі Корбут яе бяспрэчныя спартыўныя перамогі, а знакамітая пятля будзе і далей асацыявацца толькі з ёй. Я буду рада абмеркаваць з вамі ў каментарах гэты няпросты выпуск, а таксама папрашу паставіць адзнаку падкасту і заўсёды памятаць, беларусам ёсць кім ганарыцца. Да сустрэчы ў наступных эпізодах.